Туск супраць Качынскага. Галоўнае супрацьстаянне польскай палітыкі. Гэты падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі Максім і Кірыл, і сёння мы паразмаўляем пра гэтых галоўных тытанаў польскай палітыкі. Перад запісам ты казаў, што калі Туск сыдзе з польскай палітыкі, то тыпу Качынскі зробіць тое самае. Чаму? Туск і Качынскі гэта два галоўныя антаганісты польскай палітыкі. Вось на іх гэтым Інь супрацьстаянні і янь. Вось дакладна інь і янь гэта Бэтмен і Джокер, так вось гэта вось такія асобы, на якіх проста ўсё гэта збудавана. Гэта такія слупы, скажем так, ось на якіх усё трымаецца. Такі наш польскія дзве чарапахі. У польскай паліталогіі шмат дзесяцігоддзяў функцыянуе такое палітычнае клішэ война польска-польска. Увогуле палякі жартуюць, што польска-польская вайна гэта вось тая вайна, якая трывае найдаўжэй у гісторыі нашага свету. І у некаторай ступені гэта насамрэч так. Калі я вучыўся ў ВНУ, адзін з выкладоўцаў сказаў такую фразу: там, дзе двух палякаў, там тры палітычныя партыі. Ось. І калі мы паглядзім на гісторыю Польшчы, я не буду гэта вельмі заглыбляцца, але мы пабачым, што гэта сапраўды так. У Польшчы заўсёды былі вельмі яскравыя, вельмі бурныя палітычныя споры. Яно пачалося яшчэ і ў першай Рэчы Паспалітай, калі было то знакамітае ліберум вета, так, пра якое, я думаю, ведае амаль што кожны беларус, бо гэта было ў школьнай праграме. І так яно з'яўляецца ў сучаснай Польшчы. Увесь час ідуць споры, ім вельмі цяжка паміж самой паразумецца, і увесь час яны вядуць паміж сабой такую, скажем так, халодную вайну. Але у чым вось такая залежнасць Туска ад Качынскага і наадварот? Справа ў тым, што паміж імі ёсць такая вельмі старадаўняя задра. Ось адзін да аднаго маюць шмат розных прэтэнзій, і іхнія дзеянні у вялікай ступені абумоўленыя вось гэтымі задрамі, якія там недзе сядзяць вельмі глыбока. Калі яны сутыкаюцца тварам у твар, адразу пачынае іскрыць. Вось быў такі выпадак, гэта было недзе, наколькі я памятаю, у снежні. Трэба памятаць, што Туск вярнуўся ў Сейм пасля вельмі доўгага перапынку. 2 кадэнцыі яго там не было. Ось. І цяпер ён быў у Еўропе. Так, ён быў у Еўропе. І цяпер яны сядзяць, можна сказаць, насупраць адзін аднаго. У першым шэрагу у Сейме бачаць адзін аднаго. І іхняя ненавісць проста ўвесь час падаграваецца вось на гэтым агні. І Туск у нейкі момант выйшаў на трыбуну і пачаў там нешта казаць у бок Качынскага. І тут Качынскі выбухнуў проста. І ён выбег на трыбуну Сейму, хаця згодна з рэгулямінам, з правіламі Сейму, ён не можа гэта рабіць. Трэба спачатку падысці да маршала Сейма, так і так далей. І пачаў проста нешта там верашчаць. І было вельмі бачна, што ён страціў проста кантроль над самім сабой. Вось. І гэта вось такі прыклад, які паказвае, як гэта функцыянуе, вось, і чаму гэта увесь час распальвае сітуацыю ў Польшчы. З чаго ўвогуле гэта пачалося? Бо, наколькі ты мне распавядаў, яны нават працавалі разам. Як адбыўся раскол вось гэты? Увогуле іхнія стасункі можна акрэсліць такім выразам, гэта любоў-нянавісць адначасова. Вось, таму так моцна іскрыць. Яны знаёмыя вельмі даўно, яшчэ з 80-х гадоў, і адзін, і другі выводзяцца з антыкамуністычнага падполля, якое функцыянавала ў часы Польскай Народнай Рэспублікі. Адзінае, што Туск паходзіў з Труймяста, так, то бок з Гданьску, ён гданьшчанін, а Качынскі гэта варшавяк. Ось, браты Качынскія, бо тут таксама варта памятаць, што быў яшчэ і Лех Качынскі, які прымаў актыўны ўдзел у гэтым. І яны пазнаёміліся яшчэ ў 80-тыя годы у часы ваеннага становішча ў Польшчы. Туск пачаў выдаваць падпольную палітычную газету, якая называлася «Пшэгранд палітычна». Калі не памыляюся, гэта быў 83-й, здаецца мне, год, і яны атрымалі грошы на гэта непасрэдна ад Леха Качынскага, які працаваў у «Салідарнасці» в Варшаве. Але нейкай хіміі паміж імі не было нават у той момант. Ось, яны не спадабаліся адзін аднаму, ім не вельмі добра працавалася, ні Качынскаму ў сэнсе Леху, ні Яраславу Качынскаму таксама. Пасля гэта быў нейкі момант, калі яны амаль што не перасякаліся адзін з адным, так? І сустрэліся яны ўжо ў 90-е годы, ўжо ў новай сучаснай Польшчы, дэмакратычнай Польшчы,
калі Туск быў адным з заснавальнікаў партыі Конгрэс ліберальна-дэмакратычна, была такая некалі партыя, якая нават прымала ўдзел у кіраванні Польшчай. А Качынскі быў адным, браты Качынскія былі заснавальнікамі паразумення цэнтру. І ў гэты момант яны пачалі паміж сабой неяк супрацоўніцтва, сутыкацца. Перадусім яны былі ў Сейме, яны бачылі адзін аднаго ўвесь час. Так? Але нейкай вялікай папулярнасці ні адзін, ні другі не мелі. Пасля гэтага надышоў такі момант, што яны ўвогуле выпалі з палітыкі, і ўвогуле гісторыя Польшчы магла пайсці ў іншым накірунку. У 93 годзе яны прайгралі. Гэта была абсалютная параза выбараў у Сейм. Яны выпалі з Сейма, а калі палітык знаходзіцца па-за Сеймам, то вельмі часта гэта азначае палітычную смерць. Такіх прыкладаў у гісторыі было вельмі шмат. Яны неяк так гаротныя лазілі недзе там вакол Сейму, танцавалі з бубнам, рабілі ўсё магчымае і немагчымае, каб ізноў заіснаваць. І у іх гэта атрымалася. У 97 годзе яны прайшлі ў Сейм. Іхняе сапраўднае змартвых-встанне, як это кажуць па-польску, то бок воскрэслі ў палітычным сэнсе ў 2001 годзе, калі кожны з них стварыў сваю партыю. Туск стварыў платформу, і Качынскі стварыў на руінах паразумення цэнтру права і справядлівасць. І ўжо з гэтага моманту яны існуюць у топе палітыкі ўвесь час. Але, скажем так, пераломным момантам і для аднаго, і для другога з'яўляецца 2005 год. Тады у той момант адбываўся крах левага ўраду польскага. Это была партыя СЛД, Союз левіцы-дэмакратычнай. І грамадская думка ў Польшчы звярталася ў накірунку цэнтра і правага боку. Так? І гэта быў іх зорны час. І тады яны ўсплылі, і такія, калі ласка, галасуйце на нас. У іх якраз былі две цэнтрысцкія партыі. Так, у іх якраз былі две цэнтрысцкія партыі. І тут адбылася першая задра, такая вельмі моцная задра. Гэта былі выбары 2005 года, прэзідэнцкія выбары. Ввогуле, вы не паверыце, але ў той момант ішлі размовы пра тое, што будзе кааліцыя. Дарэчы, дагэтуль існуе такое паняцце, як попіс. То есть ПО-піс, разам. У дадзены момант гэта ўвогуле фантастыка, і гэта немагчыма. Але ў той момант гэта было магчыма, яны вялі нейкія там перамовы, і нават была ідэя, каб выставіць аднаго супольнага кандыдата ў прэзідэнты. Але нешта пайшло не так, як заўсёды. Нехта крыва паглядзеў, нехта нешта сказаў, там дайшлі нейкія чуткі і так далей. Усплылі амбіцыі, якія пачалі разрастацца, і платформа выставіла Туска. А права і справядлівасць, конечно, Леха Качынскага. Усе апытанні паказвалі, што пераможа Туск. Я памятаю, што яшчэ падчас вучобы ў ВНУ мы прапрацоўвалі гэтыя выбары як вельмі цікавы выпадак чорнага піару. Бо сярод сяброў, супрацоўнікаў Качынскага ёсць такі чалавек, Яцек Курскі, польскі Геббельс прапаганды. Ён выдумаў адзін цікавы спосаб, як перамагчы Туска. Насамрэч, у той момант Туск ужо думаў, якія там гадзінкі павесіць у кабінеце. Уже перамог. Якой жорсткасці матрас там пакласці ў спальні прэзідэнцкай. Ён быў ужо гатовы быць прэзідэнтам. І тут, як проста трус з капелюша выскачыў Курскі, які адкапаў недзе там, у нейкіх архівах, сведчанне пра тое, што дзед Туска служыў у вермахце. Туск, каб вы разумелі, ён не паляк, ён кашуб. Гэта такі народ, які жыве на памор'і польскім. Іхні язык прызнаны асобным языком. Ёсць хашэбская мова, ці неяк так гэта гучыць, я не ўпэўнены дакладна. І гэты народ, ён такі даволі блізкі немцам, так? І падчас адступлення немцаў у 44-45 годах яны мабілізавалі людзей з гэтага народу ў вермахт сілай. І ён з вермахту ўцёк. Але у эфір пайшло, што дзед служыў у вермахце. І адкуда гэтая фраза пра тое, што Туск немец? Дарэчы, так. Гэта адна з рэчаў, адкуль гэта расце. Гэта Фюр Дойчланд, Туск нямецкі агент, што ён ввогуле не паляк і так далей.
Ось яго рэйтынгі паляцелі ўніз. Ось і канчаткова перамог Качынскі. Ладно, толькі праз тое, Не што то- былі звесткі Канешне, не Ага. толькі простое, там, скажем так, гэта заўсёды толькі адна з прычын, як падчас авіякатастрофы ніколі няма амаль што Окей. адной прычыны. Так, ёсць комплекс. Але гэта вельмі моцна сыграла. Гэта было вельмі медыяльнай такой качкай, так, якая паляцела, разляцелася па ўсіх СМІ, людзі вельмі актыўна гэта абмяркоўвалі, і гэта было за некалькі дзён да другого тура выбараў. Так. Скажем так, Туск прайграў і гэтую крыўду захаваў у сабе дагэтуль. Ну і гэта такі першы асноўны этап супрацьпастаяння. Так, гэта першы асноўны этап, калі іхнія дарогі проста разышліся ў розныя бакі, і насамрэч пасля гэтага ўжо амаль не было шансаў, каб яны сышліся ізноў. Так. Таксама ў 2005 годзе ПіС стварыў кааліцыйны ўрад разам з двумя іншымі партыямі. Гэта была Самааброна і Ліга польскіх родзін. І яны кіравалі 2 гады. Гэта скончылася крахам кааліцыі, перадтэрміновымі выбарамі. І ў 2007 годзе трыумфальна перамагла платформа. Я вельмі добра памятаю, я ўжо ў той момант жыў у Польшчы, так, і я жыў у доме студэнтаў у інтэрнаце. І о 21 гадзіне, калі абвесцілі вынікі экзіт-полаў, то просто была эйфарія. Просто ўсе маладыя людзі былі так радыя, што ўсё там peace out, будзе кіраваць платформа. І ў наступныя 7 гадоў да 2014 года платформа кіравала. Але па дарозе здарылася адна вельмі важная і прыкрая рэч, гэта смаленская катастрофа. Камень, падмурак таго, што існуе цяпер. У гэтай катастрофе варта памятаць, што загінулі не толькі пісаўскія палітыкі. Там загінуў не толькі прэзідэнт Лех Качынскі разам са сваёй жонкай. Там загінулі палітыкі ўсіх палітычных партый. Таксама і знакамітыя палітыкі платформы, і левых, і іншых. Таксама загінуў апошні прэзідэнт у выгнанні Рышард Качаровскі. Карацей, там загінула шмат прадстаўнікоў такой сапраўднай польскай эліты. ПіС вельмі цынічна выкарыстаў гэтую сітуацыю. Я вельмі добра памятаю ўвогуле дзень 10 красавіка 2010 года. У мяне ў гэты дзень якраз дзень народзінаў. Так? І я раніцай прачнуўся і думаў, што зараз буду прымаць віншаванне. Так? Я адчыніў лаптоп, і там просто, гэта была, здаецца, 9 раніца, пасля 9. І там просто ўсё было ў чырвоным колеры, і там яшчэ не было пацверджання, што здарылася ў Смаленску, але было вядома, што здарылася нешта недобрае. Гаворка ішла яшчэ, ці там было цвёрдае прызямленне, ці там, што магчыма нехта выжыў, так? Але вельмі хутка прыйшло пацверджанне, што не. Я вельмі хутка сабраў свае рэчы і паехаў на Краковске прадмесце ў Варшаве пад прэзідэнцкі палац. І я быў там аднім з першых, там было магчыма 100-150 чалавек яшчэ ў той момант. Я памятаю гэту атмасферу. Першы ўсе былі ў шоку, вядома. Плюс у наступныя некалькі тыдняў была такая атмасфера такога яднання, так, яднання нацыі. Вакол катастрофы, так, вялікай трагедыі насамрэч. Можна там па-рознаму ставіцца да Качынскага і так далей, але гэта вялікая трагедыя. І нікаму гэтага не зычыў бы ніколі, насамрэч. Але дастаткова было, каб прайшло пару тыдняў. Ужо было вядома, што трэба будзе праводзіць перадтэрміновыя прэзідэнцкія выбары. Вельмі хутка натуральным кандыдатам платформы стаўся Браніслаў Камароўскі, які быў тымчасовым выканаўцам абавязкаў прэзідэнта, як маршал Сейму. Маршал Сейму – гэта другая асоба ў дзяржаве. Так. Ну і, канешне, натуральным кандыдатам з боку ПіС быў Ярослаў Качынскі. Я шчыра спрабаваў шмат разоў знайсці адно відэа, і ніколі мне гэта не атрымалася. Верагодна, проста гэтага запісу ўжо няма, але я памятаю, як я глядзеў трансляцыю нейкай імшы, звязанай з памяццю ахвяраў катастрофы. Гэта, мне здаецца, не было недзе ў чэрвені 10-го года. Стаяў Камароўскі з Тускам, калі добра памятаю, і ўваходзіў Качынскі.
і ахова Качынскага несла вянок вялікі, так. І Качынскі вось так нейкім жэстам паказаў, каб яго даградзіць гэтым вянком. Ён нават не хацеў глядзець на іх. Ось настолькі вось ужо была гэта ненавісць, так? Бурліла ненавісць просто неверагодная, так. І яны нават адзін на аднаго не глядзелі ўвогуле, сядзелі на розных канцах, і нават падчас такой трагедыі. Так. І вось гэта ўжо паказвала, што адбываецца. Пасля гэтага адбылася ўвогуле цікавая рэч, бо вакол смаленскай катастрофы пачала расці сапраўдная секта. Вось нават у польскай паліталогіі ёсць такі выраз секта смаленска. Вось смаленская секта. Гэта людзі, якія свята вераць у тое, што Туск там уласнымі рукамі падлажыў там нейкую выбухоўку ў самалёт, там што гэта быў замах, хаця там Такая дзіч. Так, гэта ўсё аналізавалася шмат разоў рознымі экспертамі, сапраўднымі экспертамі. Міжнароднымі экспертамі. І ўсё паказала, што гэта быў проста супадзенне розных фактараў, якое прывяло да такой трагедыі, так. Пад прэзідэнцкім палацам людзі проста стаялі і дзень і ноч. Вось там стаяў вялікі крыж, ён, дарэчы, здаецца, мне дагэтуль стаіць. Дахадзіла да сутыкненняў з паліцыяй. І ПіС гэта цынічна выкарыстаў. Яны ўключылі гэта ў сваю павестачку і пачалі будаваць свой новы імідж. Менавіта ў гэты момант адбылося такое нацыяналістычнае перараджэнне ПіСу. Яны збудаваліся на тым, што вось яны такія пакрыўджаныя ахвяры, што вось ёсць святы Качынскі. Яны амаль што сапраўды зрабілі з яго святого злеха Качынскага, я маю на ўвазе. Нават той факт, што яго пахавалі на Вавелю каля каралёў. У крыпсе, дзе ляжыць Пілсудскі. Пілсудскі, і тут Качынскі з жонкай. Гэта ўжо вельмі добра сведчыла. Я памятаю, калі абвесцілі, што гэта будзе Вавель, бо там праз некалькі тыдняў ішло абмеркаванне, што зрабіць там у Варшаве недзе, тым больш, што ён варшавяк, насамрэч, так? І калі абвесцілі, што Качынскі, ўсё было, што, прабачце, што Вавель, ўсё было зразумела. Ужо было зразумела, што яны вось будуць будаваць такі імідж. Увогуле ПіС вельмі добры заўсёды быў і ёсць у будаванні мітаў. У паліталогіі ёсць такое акрэсленне, яно гучыць як міт заужычельскі. То бок такі краеугольны міф, так, вось падмуркавы міф. Ад чаго будуеш ужо пасля свой імідж і працуеш над ідэалогіяй, так? Яны ўвесь час гэта робяць. Яны таксама зрабілі вось у дадзены момант пасля апошніх выбараў з назвай кааліцыі, так. Здаецца мне, што ты напэўна чуў, што як называюць кааліцыю кіруючую ў дадзены момант у ліберальных СМІ. Кааліцыя 15-го кастрычніка. Так. А ПіС у сваю чаргу і СМІ прыхільныя ПіСу выкарыстоўваюць іншую назву. Кааліцыя 13 снежня, коаліцыя 14 грудня. Чаму? Усе мы памятаем, як ПіС зацягваў перадачу ўлады ў 2023 годзе. Так, і яны ўсё зрабілі так, каб перадаць уладу менавіта 13 снежня. А чаму 13 снежня? Таму што 13 снежня 1981 года генерал Войцех Ярузельскі, а 6 ці 7 раніцы увёў у Польшчы ваеннае становішча. Ось. Да ладно, так. І мы сапраўды толькі дзеля гэтага? Толькі дзеля гэтага. Я упэўнены, што не толькі. Акрамя таго, конечно, накрасці трохі грошай, вось яшчэ, скажем так, і сімвалізм. Сімвалізм у палітыцы вельмі важны, палітыка яго любіць. Пасля 10-го года іхняя ідэалогія ўвогуле разышлася абсалютна і перарадзілася ў такую чыстую ненавісць. ПіС пачаў проста абвінавачваць амаль што наўпрост Туска і платформу у гэтай трагедыі. А платформа ў сваю чаргу глядзела на ПіС як на нейкіх фрыкаў, якія проста зусім з глузду з'ехалі, і яно насамрэч так крыху выглядала. Моя любимая рубрика ў польскай палітыцы, таму што самае зразумела для мяне гэта мемы. Я чуў такую фразу «тэрас курва мы». І яна быццам бы ідэальна апісвае сітуацыю паміж Тускам Качынскім і ўвогуле паміж ПО і ПіСам. Патлумач, калі ласка. Знакамітая фраза. Яна належыць, і аўтарам з'яўляецца Ярослаў Качынскі. Ён яе сказаў некалі, калі не памыляюся, у 93-м годзе падчас некага інтэрв'ю
у адной з вялікіх польскіх газет. Гэтая фраза, скажем так, апісвае прынцып, якім кіруюцца новыя польскія ўрады. Вось. І гэтая фраза сталася такім палітычным клішэ. Калі даслоўна, амаль што даслоўна перавесці, што цяпер наш час, так, што вось мы дарваліся і ўсё, вам усім тут гамон, так. Вось у 15-м годзе, калі ПіС здабыў поўнасцю ўсю ўладу ў Польшчы, то бок амаль што абсалютную, так, у іх быў Сейм, у іх быў Сенат, у іх быў прэзідэнт. Такая сітуацыя, можна сказаць, здарылася упершыню. І ПіС проста адчыніў скрыню Пандоры ў нейкім сэнсе. Не лічыцца з нікім. Не лічыцца з ніякім меркаваннем. Ось ёсць нашы інтарэсы, ёсць нашы ідэі, мы будзем іх праводзіць у жыццё, нягледзячы на ніякі супраціў, нягледзячы на іншае меркаванне, так? А калі нешта будзе не ўлазіць, то мы прыпіхнем гэта каленам. Ось. І яны насамрэч вельмі шмат разоў гэта рабілі. Гэта вельмі добра было бачна, напрыклад, асабліва ў першую кадэнцыю ПіС, калі там а першай гадзіне ўначы прымаліся законы, ішлі адразу прэзідэнту і гэтак далей. І машына прыняцця законаў працавала проста вось як разагрэты да чырвонага колеру прынтер. Ці кіруецца гэтым платформа? Вось то, што адбываецца пасля 15 кастрычніка. Па-першае, пасля 15 кастрычніка платформы быў мандат ад грамадства. Вось. Ён, дарэчы, дагэтуль ёсць. Выбаршчыкі, які галасавалі на платформу, яны хацелі ў нейкім сэнсе зэмсты. Дарэчы, вось, зэмста – гэта вось таксама адзін з такіх адна са складовых частак вось гэтага прынцыпу, бо гэта нават як прынцып, мемны прынцып, тэрас курва мы. І платформа у нейкім сэнсе дзейнічала нават як ПіС, ось, ну, калі там успомніць пра змену ўлады ў ТФУП, напрыклад. Тады давай зафіксуем сітуацыю. Ты казаў, што іх супрацьстаянне гэта вялікі ўплыў на тое, што адбываецца ў Польшчы, у польскай палітыцы ўвогуле. Можаш пазначыць вось практычна як? Качынскі, насамрэч, вельмі цікавы палітык. Па-першае, ён вельмі таленавіты палітык. Ён сапраўды палітык ад нараджэння. Ось, гэта ягоная місія. Так? Але ў чым яго небяспечнасць? У тым, што ён ідэовец. Ось, ён ідэйны чалавек. У яго ёсць у галаве вось нейкая ідэя фікс. Па-польску гэта кажуць візія. Ось. Ён некалі прыдумаў, дарэчы, вы таксама можаце пра гэта часам пачуць, у некаторых там палітычных тэкстах прачытаць. Ёсць такое паняцце, як чвартая рэч паспаліта. Ось, чвартая рэч паспалітая. Каб вы разумелі, мы зараз жывем у трэцяй. Ось была першая, гэта вось наша агульная, ось, калі мы былі разам. Ёсць другая, гэта калі вось было 20 гадоў паміж войнамі. І ёсць трэцяя, гэта пасля 89-го года. Калі я прыехаў у Польшчу ў 2006 годзе, то калі я ездзіў па Варшаве, то ў шматлікіх месцах я бачыў такія білборды, на якіх былі такія усміхнентыя нейкія людзі, такія, ведаеш, адухоўленыя, так, вось так. Шчаслівыя. Так, шчаслівыя. І было напісаны выраз «Обыватель чвартай Rzeczy Посполітай». То бок грамадзянін чацвёртай рэспублікі. Чацвёртая рэспубліка – гэта такая ідэя Качынскага, як павінна выглядаць Польшча. Это вось такая кансерватыўная, каталіцкая, сямейныя каштоўнасці, цвёрдая ўлада, цвёрдая, магчыма, не ў сэнсе ўсходніх дэспатаў, так, але вось, ну, прыкладна як Орбан, скажам так, у Венгрыі, так. І ён гэтай ідэі проста жыве. Яму не патрэбныя грошы. Ёсць, можна знайсці ў інтэрнэце фатаграфіі, дзе ён падчас нейкіх там мітынгаў стаіць у раскраінных будках. Ці абсыпаны... Ну, а ці гэта не вобраз для выбаршчыкаў? Не, ён так жыве. Ён так жыве. Ён жыве, гэта называецца вілла Качынскага. Але калі вы пойдзеце пад гэты будыначак на Жалібажу, так, гэта вельмі прэстыжнае месца. Але гэта вось такі кубічак. Такі вельмі сціплы. Ось. І там нейкія там трусы там даслоўна вісяць на... Ну, серьёзна, ёсць такія фатаграфіі, дзе там проста бялізна вісіць вось на балкончыку, так. Яго цікавіць толькі ўлада і ягоная ідэя, якая ў яго галаве. У гэтым яго небяспека. Вось такія людзі заўсёды вельмі небяспечныя, бо яны ніколі не звернуцца свайго шляху. І яны вельмі прынцыповыя, у тым сэнсе, што яны бескампрамісныя. З імі вельмі цяжка дамаўляцца. Окей, а што Туск?
Туск, у сваю чаргу, ён зусім іншы чалавек. Так, ён як палітык, ён таксама даволі жорсткі. Ён таксама вельмі таленавіты партыйны палітык. Ён можа вось без, скажем так, угрызення сумлення скасаваць кожнага са сваёй партыі, калі захоча. Вось, і ён гэта шмат разоў рабіў. Для яго таксама лічыцца ягоная пазіцыя, але ў яго няма вось гэтай ідэі фікс. Плюс Туск прайшоў усё ж такі нейкую трансфармацыю вось у гэтым такім накірунку больш прагрэсіўным. Ён з Еўропы вярнуўся зусім іншым чалавекам. Вось ён усё ж такі круціўся шмат гадоў вось у асяроддзі топавых персонаў световай Еўрапейскай палітыкі. палітыкі. Не толькі еўрапейскай, увогуле световай, бо там і саміты G7, і там Вялікая двадцатка, і гэтак далей таксама, так? Што зараз адбываецца ў іх супрацьпастаянні? Хто перамагае, хто не? Ці ўсё так відавочна, што быццам бы Туск на першым месцы зараз? Канечне, намінальна Туск на першым месцы, ён прэм'ер. Вось, ён у дамках, як кажуць. Так, Качынскі недзе там здалёк. Вось, плюс Качынскі нават апошнія 8 гадоў ён не быў прэм'ерам жа. Ён заўсёды быў такім шэрым кардыналам. Ён сидзеў недзе там ззадзі там, і вось куклаводзіў, так, лялькавод такі. Качынскі ўсё ж такі яшчэ не сказаў свае апошнія слова. А ў першыя пару месяцаў пасля перамогі кааліцыі 15 кастрычніка здавалася, што Качынскі ўсё. Вось. Былі насамрэч вельмі смешныя моманты, калі было першае паседжанне Сейму у лістападзе, і калі маршал Сейму абвесціў, што вось распачынаем першае паседжанне, у яго яшчэ ёсць такі слупчык, вось гэта называецца наска маршалковская, палка маршалка. Вось ён так і стучыць, і ўсё пачынаецца. І пачалі граць гімн. І ў гэты момант камеры злавілі, як Качынскі ўвайшоў у залю, толькі ён спазніўся. І ён не ведаў, што зрабіць, і вось такі вось у сваім расцягнутым касцюме, не паліто, а ў пінжаку, такі, як казаў мой дзед, лапсердак. Вось, і ён вось так вось стаяў, і такі загублены, стаў проста на ступеньках, і не ведаў, што яму рабіць, і проста так стаяў без гімну. Гэта быў вельмі знакавы момант, бо дагэтуль цягам 8 гадоў усё было падпарадкаванае волі Качынскага. Вось спазняецца Качынскі, усё, сидзім, чакаем. І ўсе сядзелі, ўсё чакалі. Так. Качынскі яшчэ вельмі вядомы з таго, што ён любіць паспаць. І любіць паспаць, ну, я яго разумею, насамрэч, я сам сава, вось для мяне прадуктыўны час пачынаецца пасля 12. Вось, калі мяне разбудзіць там 6 раніцы, то лепш не падыходзіць. З Качынскім прыкладна тое ж самае. Дарэчы, таксама існуе такі мемчык, вось ад 13 грудня спаўць до паўдня. Гэта крычалі дэманстранты пад віллай Качынскага. Усе гэтыя 8 гадоў яны там збіраліся, яму гэта крычалі. А гаворка аб чым? Пра тое, што ён любіць казаць пра тое, як ён прымаў удзел там у камуністычным падполлі ў часы ваеннага становішча. Насамрэч, 13 снежня, калі было яно абвешчана, ён спаў. Вось, яго пасля там мама разбудзіла, дала яму там паснедаць і так далей. Ну, ён жыў з мамай і з катом усё жыццё. Вось. Пасля гэтага ў першыя тыдні новы маршал Сейму, галоўны, ён скасаваў правілы, якія ўводзіў ПІС. Правілы былі такі не вельмі дэмакратычныя. Па-першае, Сейм абнеслі плотам, ось стаялі такія так званыя бар'еркі, грамадзяне не маглі падысці ў Сейм. Таксама былі абмежаваныя экскурсіі ў Сейме. Ну, напрыклад, кожны грамадзянін можа запісацца на экскурсію, і гэта амаль нічым не абмежаванае ў дадзены момант. Прыходзіш на канкрэтную дату, і цябе правядуць, пакажуць усё там, як там усё адбываецца і гэтак далей. Плюс у самім Сейме былі ўведзеныя моцныя абмежаванні для журналістаў, што вельмі важна. Качынскі вельмі не любіць імправізацыю. Ён вельмі не любіць сутыкацца з людзьмі вось тварам у твар. Калі была перадвыбарчая кампанія ў 23-м годзе, і калі былі мітынгі ПІС, то там уваход быў толькі па спісах. Ось. І гэта насамрэч згуляла з імі злы жарт, бо нават сярод выбаршчыкаў ПІС, якія хацелі прыйсці, дакрануцца да асобы, так, пацерці, там, не ведаю, пацалаваць руку, вось, іх не прапускалі проста, бо іх не было ў спісах. І тут Качынскі сутыкнуўся з новай рэчаіснасцю. Яго проста акружалі журналісты, бо ўсё застала, гэтыя ўсе правілы былі скасаваныя адразу, проста вось на наступны дзень, так. І было бачна вельмі ягоную загубленасць і ягоную злосць.
Ну і гэтак далей, гэта Жесть ўсё якая. так. Ён перастаў сябе кантраляваць. Мгм. Пачало казацца, што ну ўсё, Усё. дзед паехаў там глуздам, Мгм. вось перон ад'ехаў, клоуны засталіся, вось і гэта будзе канец. Мгм. Але не, трэба аддаць яму належнае, ён згрупіраваўся. Вось ён атрымаў там у зубы злева, а ён згрупіраваўся і пачаў біць хукам справа, Мгм. так. Гэта было бачна ўжо пасля наступных выбараў, вось якія былі, гэта былі лакальныя выбары ў сакавіку, вось дзе, скажам так, там кожная партія, можна сказаць, і перамагла, і прайграла ў нейкім сэнсе, так. Але PiS паказаў, што гэта яшчэ не іх апошні выдах. Яны яшчэ жывенькія, цёпленькія, гатовыя змагацца, і гэтае змаганне будзе крывавым і Мгм. брутальным. Яны вось будуць як тая чувава вось кусаць да апошняга моманту, нават калі зубы выпадуць. На гэта паглядзім ужо ў наступным годзе падчас выбараў. Нават не ў наступным годзе, Нават ужо ў гэтым. мае даражэнькія, сачыце за нашым падкастам, бо вось у дадзены момант, калі мы записываем гэты падкаст, трываюць яшчэ летнія канікулы ў Сейме, але яны вельмі хутка скончацца. І неафіцыйна яшчэ, але кампанія прэзідэнцкая будзе ісці поўным ходам проста, і будзе шмат чаго цікавага, шмат скандалаў, інтрыг, расследаванняў, усяго, што захочаце, будзе вельмі горача. Таму подписывайтеся на наш подкаст, ставьте лайки, распавядайце сябрам, пішыце каментары, распавядайце нам пра тэмы, якія вы хочаце, каб мы распавялі больш падрабязна, і данаце нам на падтрымку подкаста, каб мы змаглі выходзіць рэгулярна. Сябры, памятайце, што падтрымліваць беларускамоўны контент вельмі важна, таму мы будзем вельмі ўдзячныя, калі вы будзеце дзяліцца гэтым контентам са сваімі сябрамі і знаёмымі.